Беларускі дзяржаўны універсітэт транспарту адзначае 65-годдзе. Гомельскае ВНУ забяспечвае кадравае і навуковае суправаджэнне развіцця транспартнай сферы нашай краіны. Рашэнне аб адкрыцці інжынернага інстытута ў заходняй частцы Савецкага Саюза Савет міністраў прымаў у пасляваенны час. Гомель быў разбураны. Не хапала спецыялістаў і кіраўнікоў. Новая навучальная ўстанова павінна была вырашыць гэтыя праблемы. Ля вытокаў яе станаўлення знаходзіліся навукоўцы з усяго былога Савецкага Саюза. Зараз Белдуд буйны вучэбна-навукова-вытворчы комплекс. Сярод яго выпускнікоў міністры, кіраўнікі беларускай і расійскай чыгунак, дзяржаўныя дзеячы і дэпутаты. Тых, кім ганарыцца ўніверсітэт, запрасілі на святочныя ўрачыстасці. Сёння ўдзельнікі адкрылі міжнародную канферэнцыю. Сейчас президент поставил на втором съезде ученых перед университетами задачу обеспечить развитие экономики индустрии 4.0. И, соответственно, университеты тоже должны быть университет 4.0. Так вот, по некоторым направлениям мы этому соответствуем. Это когда помимо учебы, помимо научной работы у нас есть свое производство. В данном случае идет речь о том, что это производство услуг. В составе университета есть научно-исследовательский институт железнодорожного транспорта, есть Центр испытательной железнодорожной продукции и орган по сертификации. Мы оказываем услуги не только для предприятий, для железной дороги Беларуси, но и для других стран. Заўтра ў Белдуце пройдзе адразу некалькі мерапрыемстваў, у тым ліку адкрыццё новай лабараторыі, ушанаванне супрацоўнікаў і святочны канцэрт.